Слава Ісусу Христу! Вітаем вас у 25-м выпуску малітоўнага перапынку. Сёння чацвёртая нядзеля пасля Тройцы, і мы звяртаемся да гісторыі, якая здольная зламаць любыя рэлігійныя стэрэатыпы. Мы разважаем над учынкам рымскага сотніка, акупанта і чужынца, які прыйшоў да Ісуса і прадэманстраваў веру, якой Бог не ўбачыў нават сярод уласнага, абранага народа. Чаму Христос паставіў давер гэтага вайскоўца вышэй за веру сваіх бліжэйшых паслядоўнікаў? Сённяшні ўрывак з Евангелля ад Мацвея і гэты духоўны парадокс для нас тлумачыць грэка-каталіцкі святар отец Ян Майсейчык. Калі ж увайшоў Ісус у Капернаум, падышоў да яго сотнік, просячы яго і кажучы: «Господі, слуга мой ляжыць дома спараліжаваны і страшэнна мучыцца». І кажа яму Ісус: «Я, падышоўшы, аздараўлю яго». І адказваючы сотнік прамовіў: «Господі, я не варты, каб ты ўвайшоў пад дах мой, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлены слуга мой. Бо і я чалавек, які пад уладаю, ды маю пад сабою жаўнераў. І кажу аднаму: ідзі, і ён ідзе, і другому прыйдзі, і ён прыходзіць, і слузе майму зрабі тое, і ён робіць». Пачуўшы гэтае, Ісус здзівіўся і сказаў тым, якія за ім ішлі: «Сапраўды кажу вам, нідзе ў Ізраілі я не знайшоў гэткае веры. Кажу ж вам, што многія прыйдуць з усходу і з захаду і ўзлягуць з Абраамам і Ісаакам і Якубам у валадарстве нябесным, а сыны валадарства будуць выгнаныя ў цемру вонкавую, там будзе плач і скрыгат зубоў». І сказаў Ісус сотніку: «Ідзі, і як ты паверыў, станецца табе». І паздаравеў слуга ягоны у тую ж гадзіну. Дарагія сябры, слава Ісусу Христу! У сённяшнім Евангеллі мы сустракаем чалавека, які здзівіў самога Ісуса. Гэта рэдкая рэч. Часта людзі здзіўляюцца Господу. Але сёння Евангелле кажа нешта іншае. Пачуўшы гэта, Ісус здзівіўся. Што ж так уразіла Хрыста? Не доўгія малітвы, не веданне закону, не подзвігі. Вера. Але вера ў біблійным разуменні – гэта не проста прызнанне таго, што Бог існуе. Вера – гэта давер. І менавіта такі давер мы бачым у рымскага сотніка. Ён прыходзіць да Ісуса з канкрэтнай просьбай: «Скажы толькі слова, і выздаравее слуга мой». Звярніце ўвагу, сотнік не просіць аб нейкай абстрактнай духоўнай падтрымцы. Ён чакае рэальнага выніку. Ён верыць, што слуга сапраўды выздаравее. У гэтым няма ніякай няпэўнасці. І ўсё ж ягоная вера не пераўтвараецца ў спробу кіраваць Богам, маніпуляваць ім. Ён чакае ацалення, але не ставіць умоваў Хрысту. Ён просіць пра цуд, але пакідае Господу свабоду дзейнічаць паводле ягонай волі. Ён проста давярае. Мы часта робім інакш. Мы таксама просім Бога, але нярэдка разам з просьбай прапануем яму свой сцэнар. Мы загадзя вызначаем, што павінна адбыцца, калі павінна адбыцца і якім чынам. Калі ж Бог дзейнічае інакш, мы расчароўваемся. Сотнік таксама чакае цуду, але ён пакідае спосаб дзеяння самому Господу. Магчыма, у гэтым і ёсць сапраўдны давер. Не калі чалавек нічога не чакае ад Бога, а калі чакае ад Бога ўсяго, пакідаючы яму права вырашаць, як і калі дзейнічаць.
Але ў словах сотніка ёсць яшчэ нешта вельмі глыбокае. Ён кажа: «Бо і я чалавек падуладны, і маю пад сабою ваяроў. Кажу аднаму: ідзі, і ідзе. Другому прыйдзі і прыходзіць». Звычайна мы чуем толькі тое, што ён камандзір. Але сам сотнік пачынае з іншага. «Я чалавек падуладны». Ён разумее, што сапраўдная ўлада заўсёды звязаная з паслухмянасцю вышэйшай уладзе. Ён сам падпарадкоўваецца Рыму, і таму ягоны загад мае сілу для жаўнераў. І цяпер ён бачыць перад сабою Ісуса. Ён разумее, што за словамі гэтага чалавека стаіць улада самога Бога. Таму яму не патрэбная фізычная прысутнасць Хрыста. Дастаткова аднаго слова. Бо Божае Слова ніколі не бывае проста гукам. Калі Бог прамаўляе, няхай будзе святло, з'яўляецца святло. Калі Христос кажа «устань», устае паралітык. Сотнік верыць не толькі ў сілу Ісуса. Ён верыць у дзейнасць ягонага слова. Менавіта таму Христос і кажа: «І ў Ізраілі не знайшоў я такое веры». Цікава, што словы сотніка настолькі ўвайшлі ў жыццё царквы, што ўжо шмат стагоддзяў перад святым прычасцем прамаўляюцца ў лацінскім абрадзе. «Господі, я не варты, каб ты ўвайшоў пад мой дах, але скажы толькі слова, і выздаравее душа мая». Царква ўбачыла ў гэтых словах нешта вельмі істотнае. Дасканалае спалучэнне пакоры і даверу. Пакора без даверу лёгка пераўтвараецца ў роспач. Давер без пакоры можа стаць самаўпэўненасцю. А ў сотніку гэтыя дзве рэчы цудоўна злучаюцца. «Я не варты» і адначасова «Я ведаю, што ты можаш». Святы Ян ад крыжа пісаў: «Чым больш душа давярае Богу, тым больш атрымлівае ад Яго». Не таму, што Бог пачынае любіць нас больш, а таму, што давер адкрывае сэрца для таго, што Бог хоча даць. У іншым месцы святы Ян кажа: «Каб атрымаць усё, не імкніся валодаць чымсьці для сябе». І гэта таксама пра сотніка. Ён адпускае кантроль, ён дазваляе Богу быць Богам. Магчыма, таму сённяшняе Евангелле ставіць перад намі вельмі простае пытанне. Ці сапраўды мы верым, што Слова Хрыста можа нешта змяніць у нашым жыцці? Калі мы слухаем Евангелле, калі мы молімся, калі прыходзім у Божы храм, чаго мы чакаем? Ці чакаем мы толькі добрыя думкі, прыгожага абраду, хвіліны спакою? Ці ўсё ж чакаем, што Бог сапраўды будзе дзейнічаць? Бо сотнік чакаў і таму атрымаў. Ён не спрабаваў кіраваць Богам. Ён проста даверыўся яму. І, магчыма, менавіта так выглядае вялікая вера. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Аминь. Чув про дивний ручай, що з Голгофи тихо тече.
Ці ты чуў, хто грэшных наўчаў, дзе знайсці святло для вачэй? Хоць мой дух акрыты віной, хоць чырвоны страшны мой грэх, кров Христова льецца ракой, каб я стаў бялейшы за снег. Ці ты любіш сэрцам таго, хто на крыж за грэшных пайшоў? Бог Айцец пакінуў яго, каб за нас праліў сваю кроў. Хоць мой дух акрыты віной, хоць чырвоны страшны мой грэх, кров Христова льецца ракой, каб я стаў бялейшы за снег. Не баюся слухаць пра суд, бо збаўлення дар Бог дае. Змыў з мяне крывёю ўвесь бруд, дараваў правіны мае. Хоць мой дух акрыты віной, хоць чырвоны страшны мой грэх, кров Христова льецца ракой, каб я стаў бялейшы за снег. Грэшны і бурлівы мой дух прасвятлення ў цемры шукаў, як авечку добры пастух, Господ мой мяне ўратаваў. Хоць мой дух акрыты віной, хоць чырвоны страшны мой грэх, кров Христова льецца ракой, каб я стаў бялейшы за снег. Духам я гляджу на струмень, што з Галгофы ціха цячэ. Бог даў сэрцу радасны дзень, і цяпер мне ўсюды лягчэй. Хоць мой дух акрыты віной, хоць чырвоны страшны мой грэх, кров Христова льецца ракой, каб я стаў бялейшы